З чаго вы увогуле вырашылі, што можаце быць прэзідэнтам? Сярод лідараў партыі я адзін з немногіх, хто мае досвед палітычнай дзейнасці досыць вялікі. Ну я разумею, што партыя вылучыла, але ўсё ж такі вось вы для сябе вот так седзячы думаеце, я магу кіраваць краінай, таму што ў мяне вялікі палітычны досвед і ўсё, толькі вот з-за гэтага? Ды і не толькі з-за гэтага. За мною стаіць каманда. Фактычна тое, што мы здолелі сабраць 100 000 подпісаў, тое, што мы здолеем зараз праводзіць кампанію, гэта ўсё не дзякуючы таму, што мы маем падтрымку з Расіі альбо падтрымку там з захада. Это дзякуючы таму, што мы маем каманду людзей па ўсёй Беларусі. Ёсць каго ўжо прызначаць і кіраўнікамі выканаўчай улады. Ёсць каманда, а я думаю, што ёсць каму дапамагаць і ёсць каму мяне кантраляваць. Гэта галоўнае для прэзідэнта. Ну, крыху апярэдзілі маё наступнае пытанне, мы да яго яшчэ ўсё ж такі потым крыху вернемся, але пакуль што вось у свядомасці шмат ўсё ж такі якіх беларусаў Лукашенко атаясамляецца з стабільнасцю. Віталій Рымашэўскі, гэта што? Што вы нясеце людзям? Маральную палітыку, палітыку заснаваную на хрысціянскіх каштоўнасцях, новае бачанне Беларусі і новая канцэпцыя беларускай нацыянальнай палітыкі. Віталій Рымашэўскі стаў прэзідэнтам. Ці ёсць канкрэтныя асобы, каго прызначыць на месца сённяшніх міністраў, губернатараў? Увогуле, ці ўсіх міністраў вы сённяшніх звольніце з працы? Ёсць каго прызначыць. Наконт губернатараў і выканаўчай улады, то я ўжо сказаў, то безумоўна, ў першую чаргу мы гэта зробім. Што тычыцца тых людзей, хто сёння працуюць у міністэрствах, то не ўсіх іх трэба звальняць. Таго ж самага Латушку, так, трэба, ну, прынамсі, калі не міністрам пакінуць, то працаваць у гэтым міністэрстве безумоўна, таму што нават у нашых умовах сёе-тое ён робіць. Таму дадзім дарогу прафесіяналам, дадзім магчымасці раскрыць ім свой патэнцыял. Вы сказалі, што на пасады рэгіянальных кіраўнікоў прызначыце сваіх вот рэгіянальных актывістаў. То есть вы за тое... Лідераў рэгіёну, рэгіянальных лідараў, так. Рэгіянальных лідараў. Вы за тое, каб губернатараў, там, мэраў прызначаць, ці ўсё ж такі абіраць? Мы за тое, каб губернатараў, мэраў, кіраўнікоў усіх узроўняў абіраць. Але да гэтага трэба прайсці шлях. І, безумоўна, мы павінны захаваць максімальную стабільнасць у гэты час. Каб гэта не быў хаос, а гэта былі паступовыя рэформы для Беларусі. І на гэты час, безумоўна, выканаўчая ўлада патрэбна. Паступова мы будзем змяншаць яе функцыі, змяншаць максімальна. Які лёс пры вашым прэзідэнцтве чакае такія арганізацыі, як Белая Русь і БРСМ? Трэба, каб суд разглядзеў, ці законна дзейнічаюць гэтыя арганізацыі, і згодна з яго рашэннем будзем уже прымаць меры. Кошты амаль штодня ў крамах растуць. Што вы плануеце зрабіць, каб спыніць гэты рост? Для таго, каб не раслі кошты, а раслі заробкі, для гэтага патрэбна рэформа ўсёй эканамічнай сістэмы. Ну, в прынцыпе, у нас ёсць праграма пэўная для гэтага, і я лічу, што мы можам паспяхова яе рэалізаваць там за год-два. На ваш погляд, што трэба зрабіць з тымі, ну, па факту, нерэнтабельнымі прадпрыемствамі, якія сёння існуюць, жывуць толькі дзякуючы дзяржаўным датацыям? Іх трэба прыватызаваць. Я думаю, што неплохая практыка, неблагая, калі тыя прадпрыемствы, якія прыватызуюцца, яны прыватызуюцца на умовах 100% працаўладкавання людзей, працуючых на гэтым прадпрыемстве. Ну, могуць быць перапрафіліраваныя, і гэтыя людзі могуць там займацца, в прынцыпе, іншай дзейнасцю, але трэба, каб у выніку прыватызацыі не павялічвалася беспрацоўе. Все адно знойдуцца частка прадпрыемстваў, якіх ужо нічога не вырутае, якім толькі банкрутства. Ці ёсць у вас праграма, што рабіць з тымі людзьмі, якія страцяць працу ў выніку гэтага? Праграма ёсць, но сутнасць вельмі простая і празрыстая. Гэта стварэнне новых працоўных месцаў за кошт з'яўлення новых і адкрыцця новых прадпрыемстваў, за кошт таго, што мы дадзім свабоду сярэдняму і малому бізнесу, тым людзям, якія фактычна забяспечваюць працай іншых, малыя прадпрыемствы, сярэднія прадпрыемствы, за кошт інвестыцый у Беларусь, адпаведна будаўніцтва адкрыцця новых заводаў. Я чуў такое меркаванне, што з прыходам да улады Віталя Рымашэўскага і беларускай хрысціянскай дэмакратыі яны могуць паспрабаваць зрабіць з Беларусі рэлігійную дзяржаву. Што вы адкажаце на это? Ну, гэта глупства.
Рэлігійная дзяржава, любая спроба зрабіць рэлігійную дзяржаву, яны сканчаліся крахам у гісторыі. Мы дастаткова адукаваныя людзі, ведаем гэтыя гістарычныя прыклады. Хрысціянства – гэта той падыход, які дазволіў якраз мірна суіснаваць людзям розных поглядаў. Што будзе з лініяй Сталіна? Лінія Сталіна павінна застацца, толькі яна будзе перапрафіліравана, і туды можна звесці все помнікі Леніна, якія ёсць у Беларусі, все помнікі іншым там злачынцам, для того, каб там быў музей. Музей злачынства ад камунізма. Ці патрэбна Беларусі размеркаванне? Не патрэбна. Размеркаванне – гэта сённяшняе прыгоннае права для студэнтаў у Беларусі. Гэта трэба спыніць. Тым больш, што студэнтаў размяркоўваюць сапраўды як прыгонных сялян некалі ў расійскай імперіі, у тыя месцы, дзе яны трацяць сваё здароўе, чарнобыльскія зоны маладых людзей, хлопцаў, дзяўчат, і на вельмі нізкія заробкі, у вельмі кепскія ўмовы. Гэтую практыку трэба спыніць тэрмінова.